Ай, где тут что прикрутить, каб усё адрамантаваць? Ой, папа. Папа, Перашкаджай, буслік. папа, ну глянь сюды. Отже, гэтыя малыя, усё б ім нечым несур'ёзным займацца. Ну, чаго табе? Перадача пачалася. О, правда. А чаму ты не сказал? Я хотел, але ты не слухал, только сварился. Я, значится, виноваты. Я такого не говорю. Ай! Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Я тут, бачыце, машынку рамантую, як сапраўдны дарослы. А я тапу дапамагаю. Дапамагаеш? Ну дай тады мне шрублоўку. А дзе яна? Ну вон там, ну пошукай. Шрублоўка. Ты дзе? Ось знайшов. Тримай. Ай, ну вось. Пробач, топочка, я знайду. Ой, больше малые няўмекі. Ай-яй-яй, ну Ось, тримай. давай. Дякуй, хутчэй бы ты вырас. Ой, бо ніякага ад цябе толку. Ніякого? Думаешь, я сам не хочу дорослым стать? Или еще долго чекать? Слухай, буслік, Что? а можа і недолго. Вось яно, выйсце. Где? Чародейная палочка. Не-не-не, я уже одной час пробовал ее вырасти. Более не хочу. Памятаю, Ой. ты тады стал великаном. Ага. До столи доставал. Ой, так, ледь не разбурал тут усё ворочаючыся. Але і гэта не дапамагло мне стаць дарослым. Таму давядзецца чакаць, пакуль сталасць сама сабой прыйдзе. А мы на гэты раз зробім інакш. Як? Загадаем не тое, каб ты вялікім стаў, а каб дарослым і сталым зрабіўся. Розніца? Розніца. Сапраўды. Слухай старэйшых, і ўсё будзе добра. Думаеш, атрымаецца? А раптам нешта пойдзе не так, як тады? Не хвалюйся, буслік, ты ў надзейных лапах. Ты хочаш дарослым стаць ці не? Вельмі хочу. Ну, тады становіся роўненька. Ой, ну добра. Вось так? Нормально. Ой, я хвалююся. Так, не варушыся толькі. Ага, добра. Пачынаю. Ой. Раз, два, три, чатыры, пять. Ой. Пачынаю чараваць. Буслік, будзеш ты дарослым, самым сталым мусіш стаць. Ахалай, махалай! Ой, Ну што, атрымалася. як бы мовіць... Што ты кажаш? Ой-ой-ой. Грамчэй! Ой, от цяпер і чуе дрэнна. Бясспрэчна, вынік станоўчы. Ператварэння ў велікана няма. Гэта добра! Сталасць у наяўнасці. Цудоўна! Ой, Ой, што здарылася? ой, Што здарылася? неяк я сябе дзіўна адчуваю. Ой-ой-ой, вы прысядьце, адпачніце, калі ласка. Дякую. Ой-ой-ой. Ой, спіна. Ой, адпачну. Ой. Добрый вечер усім. Ой, феечка, прывітанне. Хто тут? О, Феечка! Вечер добрый. Я тут покуль прилягу. Ух ты! Адпачну. До нашага бусліка дзядуля прыехаў. Не прыехаў. Ой, прабач, я не так сказала, вядома, прыляцеў. Не, і не прыляцеў.
А як же ён тут апынуўся? Ну не прыполз жа. Ой, ну, мяркуючы па ўсім, толькі так цяпер ён і можа перасоўвацца. І ўсё з-за мяне. Ой. Топачка, а чаму ты плачаш? Ой, ну як же мне не плакаць, Фічка, калі я такое зрабіў, такое, ой. А ну тлумач толкам, што тут адбылося. Ну, добра. Мы з Буслікам рамантавалі машынку. Ага, так. Ён мне дапамагаў, а я пачаў сварыцца. Чаму? Ну, бо маленькі, у яго ўсё падала. І вось тады у мяне з'явілася ідэя зрабіць яго больш сталым. Я ўзяў чарадзейную палачку. Зноў? Ай-яй-яй, Топа! Ну і вось вынік. У сэнсе? Ну, крыху перачараваў, выходзіць. Дык гэты дзядуля наш Буслік? Ён, прабачце, Фічка. Ай-яй-яй, табе не толькі ў мяне прабачэння трэба прасіць, а перш за ўсё у самога Бусліка. Але ён цяпер вельмі дрэнна чуе. О, я адчуваю сябе не вельмі. Мы зараз гэта выправім. Так, Топачка. Ой, а чаго гэта я ляжу? Няўжо я заснуў? Усё добра, Буслічак. Але Топа хоча табе нешта сказаць. Што? Ну, кажы, Топа. Ну, зараз. А можна глядачы пакуль мульцік паглядзяць, бо мне вельмі сорамна. Ну, добра. Дзяўчынкі і хлопчыкі, глядзіце мультфільм. Топачка, цяпер кажы. Буслік. Ага. Ну... А Буслік мне дараваў. Так, мы ж сябры. Дзякуй табе, дружа. А вось Фічка ўсё яшчэ сярдуе. Сярдую, вядома. Зноў без дазволу чароўную палачку ўзялі, хоць і ведаюць, што нельга. Заўтра цэлы дзень без салодкага. О, чулі? Ну што скажаш, вінаваты я. Эх, давядзецца без цукерак дзень жыць. А можа і 2. Ой-ой. Хадзім хутчэй спаць. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Добрай ночы і чароўных сноў. Пабеглі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.